Што новага прыдумаў Лукашенка, чаму ён зладзіў паказальны разнос і сваім і чужым, а таксама дзе знайшлі адыёзнага сябра Рамана Пратасевіча. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенка сабраў сілавікоў, прычым як кіраўнікоў ведомстваў, так і шараговых афіцэраў. На цырымоніі ў Палацы Незалежнасці ён уручыў некаторым з іх новыя пагоны, а іншым дзяржаўныя ўзнагароды, такія як ордэн за службу радзіме. Цікава, што на гэтай сустрэчы Лукашенка прыдумаў сабе яшчэ адну дугу. Раней у прамовах пастаянна гучала дальняя дуга, гэтак ён называе краіны Афрыкі, а цяпер жа з'явілася і дуга нестабільнасцей. Мы видим, как вместо пояса добрососедства на западных рубежах Беларуси наши бывшие союзники по антигитлеровской коалиции упорно рисуют дугу нестабильности. Сталі вядомыя сапраўдныя прычыны крыкаў, пагроз і паказальнага разносу ад Лукашэнкі. Нядаўна ён правёў вялікую нараду наконт прыватнага бізнесу, куды акрамя беларускіх прадпрымальнікаў запрасілі і расійскую мільярдэршу Тацяну Кім, заснавальніцу папулярнага маркетплейса Wildberries, якім актыўна карыстаюцца і беларусы. Прычым цяпер мінскія бізнес-колы упэўненыя. Дзеля расійскай госці уся гэтая нарада і праводзілася. Усё астатняе было проста дэкарацыямі. Тут коротка патлумачым. На самой сустрэчы Лукашенка паказальна распінаў сваіх чыноўнікаў, палохаў то іх, то прысутных бізнесменаў і прасоўваў фактычна адну думку. Маўляў, будзеце гуляць па маіх правілах і тады ў вас усё будзе добра, а калі не, то ў турмах месцаў яшчэ хапае. Прычым, калі нашы суайчыннікі звыклыя да гэтых спектакляў, то твар расіянкі красамоўна казаў пра яе рэакцыю на пагрозу Лукашэнкі лепш за ўсякія словы. Але ж навошта было патрэбнае гэтае шапіто? Справа ў тым, што Тацяна Кім улезла ў вялікі бізнес-праект у Беларусі, але, як мяркуюць беларускія бізнесмены, яна можа яшчэ не аддаваць сабе справаздачы, што тут не робіцца чысты бізнес. І на кожны рубель ільготаў пасля будзе спрос на 2. Аказалася, што заснавальніца Wildberries запусціла праект па будаўніцтве вялікага лагістычнага хаба ў беларускім індустрыяльным парку «Вялікі камень». Анансаваны аб'ём інвестыцый блізкі да 120 мільёнаў даляраў. Чакаецца, што на 27 гектарах зямлі пад Мінскам вырасце размеркавальны цэнтр на 140 тысяч квадратных метраў. Умовы, на якіх Кім атрымала зямлю, пакуль невядомыя і з'яўляюцца прадметам спекуляцый у сталічных бізнес-колах. Па гэтым праекце Wildberries будзе цалкам вызвалены ад падатку на прыбытак цягам 10 гадоў з таго моманту, як першыя прыбыткі ўвогуле з'явяцца. А пасля гэтага перыяду і да 2026 года кампанія будзе плаціць толькі палову ад стандартнай стаўкі падаткаў. Да 2062 года таксама не будзе выплачвацца зямельны падатак і падатак на нерухомасць. Першыя 5 год не будзе і падатку на дывідэнды. ПДВ на тавары, вырабленыя на тэрыторыі ЕАС, выплачваць таксама будзе не трэба. Акрамя таго, можна будзе эканоміць і на заробках персаналу, бо ў Вялікім камені падаходны падатак на супрацоўнікаў меншы. Ён складае ўсяго толькі 9%. Умовы вельмі выгадныя, але ж Лукашэнку трэба было папулярна патлумачыць мільярдэршы правілы паводзінаў у яго сістэме. Для таго і сабралі тую нараду, але ж чытаць натацыі і яшчэ раз прагаворваць правілы гульні толькі адной Кім было б непрыгожа, бо яна ўсё ж не мясцовая. Таму склікалі нейкую салянку блатных і жабракоў, дзе большасць не з'яўляецца ні вялікімі прадаўцамі, ні фінансавымі вараціламі. Як цяпер смяюцца ў беларускіх бізнес-колах, цытата, што калі гэтых людзей нешта і аб'ядноўвае, дык хіба толькі тое, што яны яшчэ не сядзелі. Нашы бізнесмены кажуць, што гэты збор планаваўся яшчэ да выбараў, і ўсе нават ведалі канкрэтную дату, але Кім ніяк не атрымлівалася прыехаць у Мінск да выбараў, таму нараду перанеслі і правялі яе толькі тады, калі расіянка змагла прысутнічаць. Культ асобы Лукашэнкі афармляецца ўсё мацней. Цяпер беларускія школьнікі пісалі рэспубліканскую кантрольную работу па тэксце пра Лукашэнку, а канкрэтней пра наведванне ім абноўленага стадыёна «Трактар». Там ён сустракаўся са студэнцкімі атрадамі, якія працуюць на прамысловых прадпрыемствах Беларусі, сельскай гаспадарцы ці будаўніцтве. Маладыя людзі падзякавалі кіраўніку дзяржавы за падтрымку студатрадаўскага руху ў Беларусі. Вось такімі словамі завяршаецца тэкст для кантрольнай работы.
Былога лукашэнкаўскага сенатара і начальніка найбуйнейшага ў Беларусі вытворцы будаўнічых матэрыялаў будуць судзіць. Гаворка ідзе пра Владзіміра Кісялёва, якому 66 гадоў. Ён зрабіў бліскучую кар'еру ў сістэме Лукашэнкі, кіраваў некалькімі вялікімі прадпрыемствамі і займаў добрыя чыноўніцкія пасады. Напрыклад, нейкі час ён быў першым намеснікам магілёўскага губернатара, а ў 22-м годзе ён узначаліў Краснасельск будматэрыялы. Гэта найбуйнейшае прадпрыемства па вытворчасці будаўнічых матэрыялаў ва ўсёй Беларусі. Але ж улетку 24-го года Кісялёў раптам знік з публічнай прасторы, а яго імя выдалілі з сайта прадпрыемства. Дзяржсмі пра адстаўку кіраўніка нічога не паведамлялі. Пазней стала вядома, што супраць Кісялёва была распачатая крымінальная справа, і яе разгляд пачнецца 24 лютага ў Гродзенскім абласным судзе. Чыноўніка абвінавачваюць у разгалошванні службовай таямніцы, але што канкрэтна ён зрабіў, трымаюць у таямніцы, бо працэс будзе закрытым. Цяпер Кісялёву пагражае ад штрафу і да 3 гадоў калоніі. Стала вядомая асоба таямнічага грамадзяніна ЗША, якога Лукашенка выпусціў з турмы тыдзень таму. Мужчыну завуць Мікалай Шугаю, яму 56 гадоў. Ён мае украінскі і амерыканскі пашпарты, але з 2020 года ён жыў у беларускім Наваполацку разам з жонкай і малым сынам. Улетку 24-го па Мікалая прыйшлі сілавікі. Яго затрымлівалі і Амап, і Губазік. Цяпер Мікалай выказвае здагадку, што яго затрымалі па даносе жонкі, з якой, цытата, сапсаваліся адносіны. Спачатку яго некалькі разоў судзілі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, і тады мужчына агулам правёў за кратамі 56 сутак, а затым на яго завялі крыміналку за абразу Лукашэнкі, прычынай якой стаў нейкі пост Мікалая ў інстаграме. Адразу же яго перавялі з наваполацкага ізалятара ў мінскае СІЗА КДБ. У Беларусі мужчына правёў за кратамі 5 месяцаў. На допытах Шугаева пыталіся аб тым, ці не працаваў ён калі-небудзь на разведку і ці не займаўся вярбоўкай. А 12 лютага сілавікі нечакана надзелі мяшок на галаву Мікалая і вывезлі яго на мяжу з Літвой. Там мужчыну сустрэлі супрацоўнікі амерыканскай амбасады. Цяпер мужчына знаходзіцца ў ЗША на рэабілітацыі ў медыцынскай клініцы, размешчанай на ваеннай базе ў Тэхасе. За 5 месяцаў зняволення ён страціў 20 кілаграмаў вагі, а таксама мае вялікія праблемы са зрокам і падазрэння на сухоты. Цікавы паварот зрабіў лёс адыёзнага ябацькі. Гаворка ідзе пра Сяргея Заслаўскага, чыя гісторыя магла адбыцца толькі ў Беларусі і толькі пасля 2020 года. Шматразова судзімы рэцыдывіст з махлярскімі талентамі прысягнуў у любові Аляксандру Лукашэнку. І гэта стварыла перад ім нават не кар'ерную лесвіцу, а паўнавартасны кар'ерны ліфт. Да 20-го года мужчына меў прозвішча Аўтуховіч і некалькі судзімасцяў за крадзяжы і разбой. Ён адбіраў у людзей грошы проста на прыпынках, залазіў у чужыя кватэры, а таксама прадстаўляўся работнікам праваахоўных органаў, трапляў у камерцыйныя кіёскі і пагрозамі і гвалтам адбіраў у прадпрымальнікаў тавар. Аднойчы наш герой нават умудрыўся адабраць у пацярпелага грошы проста ў аддзяленні міліцыі Фрунзенскага раёна Мінска. Пасля 2020 года Аўтуховіч добра зразумеў, адкуль і куды цяпер дзьме вецер. Ён змяніў прозвішча на Заслаўскі, начапіў маёрскія пагоны, павесіў на кіцель значкі аб самаадданай службе і сканчэнні акадэміі міліцыі і пайшоў у людзі. Насамрэч, у сілавых структурах ён ніколі не працаваў і не служыў, аднак ніхто не рызыкнуў паставіць пад сумнеў словы эталоннага ябацькі ў форме сілавіка. У выніку Аўтуховіч Заслаўскі гастраляваў па ваенных часцях і аддзелах міліцыі з майстар-класамі для сілавікоў і курсантаў, а таксама выступаў у школах з патрыятычнымі лекцыямі для дзяцей. Кожны яго рух падрабязна асвятляўся ў дзяржаўных медыа, а сам Заслаўскі пастаянна публікаваў свае фота з топ-сілавікамі і нават міністрамі. Падобна, што з часам аферыст задумаўся і пра палітычную кар'еру, бо ўступіў у ліберальна-дэмакратычную партыю Алега Гайдукевіча. Там яго таксама прынялі без усялякіх праблем. Бяда падкралася да Заслаўскага Аўтуховіча ў 2023 годзе, і тут сышлося адразу два фактары. Па-першае, ён выпадкова трапіў на акрэсціна за рэпост нейкага экстрэмісцкага кантэнту, а па-другое, якраз тады наша Ніва звярнула на гэту ўвагу і расказала сапраўдную гісторыю махляра.
Толькі пасля нашай публікацыі сілавікі схапіліся за галаву і зразумелі, хто ўцёрся да іх у давер. Але нават пасля гэтага Заслаўскага па інерцыі яшчэ запрашалі на некаторыя мерапрыемствы. Патрохі яго кар'ера скончылася, а летась аферыста і ўвогуле арыштавалі. Яго абвінавацілі ў махлярстве, дачы хабару і самавольным прысваенні вайсковага звання. Судзіць Заслаўскага будуць ужо хутка, у гэтым сакавіку, але ж падобна, што ў калонію ён не адправіцца, бо ў раскладзе суда пазначана, што Заслаўскі гэта асоба, якая здзейсніла грамадска небяспечнае дзеянне. Калі перакласці з юрыдычнай мовы на чалавечую, то па выніках экспертызы ён прызнаны неадэкватным, а значыць Заслаўскага чакае не канкрэтная колькасць гадоў у калоніі, а прымусовае лячэнне на нявызначаны тэрмін. Дрэнныя навіны з'явіліся для радыкальных прыхільнікаў Лукашэнкі. У Брэсце сілавікі прыйшлі да вядомага персанажа і паплечніка даносчыцы Вольгі Бондаравай Пятра Піцко. Мяркуючы па ўсім, яго не затрымлівалі, а толькі правялі в обшук. Але з чым быў звязаны візіт сілавікоў, Піцко не ўдакладніў. Ці было выстаўленае нейкае абвінавачванне, ён таксама маўчыць. Пётр Піцко – гэта былы другі сакратар Брэсцкага гарадскога камітэта БРСМ. У 2018 годзе ён быў прызначаны кіраўніком моладзевага патрыятычнага цэнтра на тэрыторыі Брэсцкай крэпасці, пасля чаго Піцко без узгаднення з уладамі паспрабаваў добраўпарадкаваць закінутыя казармы на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу. Разам з групай аднадумцаў ён спілаваў кусты і дрэвы, разбітыя вокны замяніў на банеры з фотаздымкамі ралевікоў у форме салдат Чырвонай арміі, а таксама ўзяўся за абнаўленне савецкіх лозунгаў эпохі Сталіна. Праўда, брэсцкія ўлады не ацанілі і прызналі гэтыя працы псаваннем культурнай каштоўнасці. Актывісту далі штраф, а сам ён пазней пакінуў пасаду кіраўніка моладзевага цэнтра. Цяперашнія праблемы Піцко здзівілі яго паплечнікаў. Адна з такіх жа каментатарак нават напісала, цытата: «Дзівосны ў нас 25-й год. Змагароў выпускаюць, а я баціць прэсуюць». Але цікава, ці не стане гэта першай ластаўкай у разборках улады са сваімі жа надта радыкальнымі прыхільнікамі тыпу Вольгі Бондаравай, бо раскол у лагеры лукашыстаў адбыўся ўжо даўно, і апошнім часам ён толькі паглыбляецца. Сумна вядомага сябра Рамана Пратасевіча знайшлі ў нечаканым месцы. Гаворка ідзе пра Владзіміра Чудзянцова, чалавека, мякка кажучы, пакручыстага лёсу. У 90-е ён быў лукашэнкаўскім прапагандыстам і прызнаваўся, што атрымлівае матэрыялы для публікацыі ад КДБ. У 2000-е прапаў журналістыкі і працаваў качагарам у адной са школ-інтэрнатаў для дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Пасля следчы камітэт праводзіў праверку па гэтым факце, а таксама высвятляў, навошта Чудзянцоў шукаў непаўналетніх на сайтах знаёмстваў. У пачатку 10-х Чудзянцоў вярнуўся ў журналістыку і стаў рэпарцёрам Тутбай. Пасля яго заявы, што палітвязні самі вінаватыя ў сваім зняволенні, Чудзянцоў быў са скандалам звольнены. Акрамя таго, ён любіў апякаць маладых хлопцаў. Адным з яго пратэжэ быў Раман Пратасевіч. Пасля Чудзянцоў спрычыніўся да стварэння праекта «Нехта», які здабыў папулярнасць перадусім за кошт зліваў з міліцэйскай сістэмы. Ананімныя каляміліцэйскія тэлеграм-каналы заяўлялі ў 20-м годзе, што Чудзянцоў працаваў пад прыкрыццём КДБ, таму, маўляў, міліцыя і не магла прыцягнуць яго да крымінальнай адказнасці па некаторых справах, звязаных з непаўналетнімі. Да таго ж, пакуль Чудзянцоў быў на волі, у Нехты была куча зліваў менавіта на міліцыю, але ніколі на КДБ ці ведомствы павышэй. А пасля таго, як Чудзянцова пасадзілі, гэтыя злівы раптам зніклі. Як вы ўжо, напэўна, зразумелі, у выніку наш герой усё ж загрымеў у турму, але і гэтая гісторыя была такой жа мутнай, як і ўся яго біяграфія. Па афіцыйнай версіі, мужчына ехаў у Польшчу, маючы з сабой наркотыкі, што вельмі дзіўна, бо ў Польшчы такія рэчывы здабыць нашмат больш лёгка і бяспечна, чым у Беларусі. Па выніку Чудзянцову далі 5,5 гадоў, але ў калоніі ён супрацоўнічаў з адміністрацыяй і праз гэта меў прывілеі і адносна іншых сядзельцаў быў у вельмі неблагім становішчы, а таксама проста за кратаў абяцаў, цытата, «вырашыць пытанне з Нехта». Што пад гэтым мелася на ўвазе, невядома, але цалкам адбыўшы пакаранне, Чудзянцоў выйшаў на волю ў кастрычніку 24-го года. Яго сустрэў даўні малодшы сябар Раман Пратасевіч, з якога ўлады тады пачалі другі раз ляпіць
пра лукашэнкаўскага блогера. Тады ж Пратасевіч паабяцаў вялікае інтэрв'ю з рэальным стваральнікам нехты, то бок з Уладзімірам Чудзянцовым, і складалася ўражанне, што далейшы лёс гэтага персанажа ўжо зразумелы, і яго ў той ці іншай ролі далучаць да праўладнай блогерскай кар'еры Рамана Пратасевіча. Але ж не. Ці то Пратасевіч увогуле забыўся пра свайго былога настаўніка, ці то быў вельмі заняты на асноўнай працы зваршчыкам, ці то што яшчэ, але цяпер стала вядома, што Уладзімір Чудзянцоў уладкаваўся звычайным гардыробшчыкам у 20-ю паліклініку горада Мінска. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.